Вітаем слухачоў і гледачоў. Гэта чарговы выпуск падкаста «Сігнал і шум». С нами сегодня Змитер Казак. Змитер Казак, директор of operations, sales в департаменте компании Beyond. Правильно, Змитер? Я сказал. Змитер уже больше 10 годов працуе ў Штатах, працаваў і ў малых, і ў буйных IT-кампаніях. Вось, мае шмат досведу як у пошуках працы, так і проста ў sales, у будуванні sales аддзела. Таму нам будзе вельмі цікава з Дмітром Зміцерством сёння паразмаўляць. Вось менавіта, напэўна, на тэму пошуку працы ў такія даволі такі складаныя часы у IT-галіне. Вось, ну і твой вопыт, ён тут нам сапраўды вельмі цікавы, ён як гэта прымянімы, так applicable, так і вопыт. Таму, ну, можа, трохі пачні з сябе, распавядзі, чым ты зараз займаешся, дзе ты жывеш, як бы, ну, такі невялічкая як-то історії про себе. Так. Вітаю, шановне господарство. Привітання Філіп, привітання Ягор. Вітаю всіх слухачів. Дякую, що ви мене маєте тут на подкасті. Хотілося б поділитися своїм опитом, кар'єрним ростом, а так само, як кажуть, інформації про те, як шукати працю у теперішніх умовах, коли більшість компаній урізаються працівників. Як Ягор і Філіп представили, меня зовут Дмитрий Казак, я живу тут у Силиконовой долине уже около 10 год, начал свою карьеру колись у Менску, як историк, учился на физфаку БДУ, але потом переехал в Штаты и поменял карьеру с историка на финансы. Пошел у бизнес-школу тут, Rutgers University на Усходе, кстати, в штате Нью-Джерси, отримал ступень бакалавра у фінансах і протягнув свою кар'єру, або почав свою кар'єру у фінансах у компанії Barclays. Це доволі такий інвестиційний банк з офісом у Нью-Йорку. Відпрацював там 3 роки і поміняв трошки свій підход до я себе вже на будущее, де я бачу перспективи, і переорієнтувався у, як кажуть, у нас в IT, Venture Capital, переїхав у Силиконову долину, і тут уже знаходжуся на протягу 10 років. І мені пощастило працювати у різних компаніях, різних партнерів, від маленьких, 150-200 співпрацівників, це, звичайно, post-series A, B funding rounds, і коли 50-60 мільйонів доларів прибутку, так у компаніях, які більш великі, при IPO, які мають прибуток 300-400 мільйонів, і саме буйна компанія, де я працював, була GrabHub, це платформа по продажу і замови їжі онлайн, по ідеї, по комп'ютеру. Тому ради почати нашу дискусію і поділитися з вами інформацією, яку мають володіти в опит, який маю в пошуках праці. На протягу останніх 10 років я поміняв несколько різних праців, тому трохи маю опит, як індустрія помінялася, як пошук праці помінявся. Тому задоволений бути тут і поділитися опитом з земляками-білорусами. Ну, круто. Зміцер, ось ти кажеш, що зараз складана, зараз компанії зменшають штат. Ось, може, ти розповідеш про стан технологічної індустрії зараз у США, які тенденції, чому так відбувається, а потім вже розможеш. Обов'язково. Як більшість, хоче за все, з вас і слухачів ведають, що до 21 года, я б сказав, гроші лилися рукою тут у Америці і, хоче за все, у Західній Європі. Тому що банк видавав фактично безплатні гроші, нульова ставка була, тому шмат які корпорації, пенсійні фонди укладывали ці гроші у венчурну індустрію, так, давали ці гроші venture capital, які потім давали ці гроші різним людям, які створили свої власні стартапи. Тому, так як гроші були фактично безплатні, банк друкував ці гроші 0% рейт, і
Тому ж раніше не було такого мотивування, що тобі треба бути прибутковою компанією, коли ти показав інвесторам, що у тебе є нейка файна ідея, і ти можеш її виростити, можна так сказати, з ту ідею і зробити мультимільйонну компанію, ніхто особливо не парився і не переживав, чи це, якби, сапраўды ці не. І тому стартапы і розныя кампаніі на працягу, я б сказаў, до 2021 года раслі як на дрожжах. Бесплатныя грошы, наймае людзей, ніхто асабліва не задумваўся над тым, што прыбытак гэта не асабліва не асноўная мэта была, правильно? Асноўная мэта была гэта рост кампаніі. Чым больш супрацоўнікаў ты наняў, ты можаш выкарыстаць гэтых супрацоўнікаў, каб прадаваць твои прадукты, і ты асабліва не перажываў на тое, што ты ідзеш у ноль альбо ў мінус, і твой мінус выдаткі працягваюць расці. Ніхто пра гэта не клапаціўся, бо інвестары ў асноўным клапаціліся толькі пра рост revenue, прыбытку, а не пра тое, ці вы ўходзіце ў ноль ці ў плюс у выніку пасля выплаты ўсіх заробкаў супрацоўнікаў. Таму, але ў апошніх 2 гады амерыканскі ўрад пачаў трохі мяняць свой падыход да гэта, і яны пачалі падымаць адсотковую стаўку на тое, як можна пазыкі браць у банку, і таму шмат якія бізнес-планы, якія кампаніі будавалі, яны ўжо не маглі далей так развівацца. І шмат якія інвестары хацелі ўжо мець прыбытковая кампанія, не проста прырост ішоў, але кампанія далей ідзе ў мінус пасля таго, як выплаціць все заробкі супрацоўнікаў. Так. Таму шмат якія кампаніі павінны былі пераарыентироваться і пачалі скарачаць супрацоўнікаў, тому што трэба было шукаць нейкую іншы шлях, дзе можна взяць грошы. Раней, зноў жа, рост любым коштам падтрымоўваўся, задавальняўся, табе далі $100 мільёнаў, ты пайшоў наняў людзей, і асабліва не турбуешься пра тое, ці ты ідзеш у мінус ці ў плюс, ты выкарыстоўваеш гэтыя грошы, якія фактычна было бясплатна далі. Сітуацыя памянялася, і зараз мала якія венчурныя фірмы выдаюць стартапам грошы. Яны кажуць, табе толькі грошы дадзім на наступны ўзровень росту, калі ты пакажаш, што ты можаш быць ці ноль, ці прыбытковай кампаніі пасля выплаты ўсіх там пазыкаў, ўсіх выдаткаў і ўсіх заробкаў супрацоўнікаў. І таму, конечно, колькасць наяўных месцаў, па-першае, з двух бакоў. Па-першае, колькасць наяўных месцаў пачала скарачацца, бо пачалі скарачаць людзей, а прырост новых месцаў не працягнуўся, таму што венчурныя кампаніі не давалі грошай на рост кампаніі любым коштам. Так. З пункту погляду людзей, якія шукаюць працу, гэта стварыла двойную праблему, тому што мала таго, што колькасць працоўных месцаў пачала скарачацца, яшчэ пачала павялічвацца з іншага боку, пачала павялічвацца колькасць людзей, якія шукаюць працу. То бишь стала месцаў працоўных менш, а людзей, якія шукаюць працу, больш. Это як у нас у універсітэце. Раней было 3 мовно кажучы, 10 супрацоўнікаў на одно месца. Зараз, так як все супрацоўнікі сталі без працы, это ratio стало не 10 человек на место, а 100, чи 150, чи 200, в залежності від того, яку працю чоловік шукає. Тому у апошніх 1,5 роки особлива ситуація погоршилася у вигляді з другого пункту погляду AI, ChatGPT, OpenAI так само почав притісняти некоторі праці, як у сфері обслуговування клієнтів, ці писати нейкія marketing materials, да, калі тебе былі патрэбныя каманды software engineers to code, or quality assurance engineers to code, альбо specialty writers. Зараз може ChatGPT зрабіць гэта ўсё за 5 хвілін, таму шмат якія працы сталі непатрэбнымі, і людзі пачалі выцісняцца з рынку працы. Таму, на мой погляд, biggest, як кажуць,
Падсумаванне это два. Па-першае, не стала бясплатных грошай, кампаніі пачалі скарачаць, а па-другое, чат GPT, новыя тэхналогіі пачалі прыходзіць і выцесняць некаторыя сферы, якія раней лічыліся, скажем так, recession-proof, да, ёсць нізкія рецесіі гэтыя працы, але зараз у выніку мы бачым іншую сітуацыю, калі вось з двух бакоў это банкі прыцісняюць, не даюць грошы, з другого боку колькасць беспрацоўных пачала з'яўляцца асабліва ў тэхналагічнай індустрыі. Таму, на мой погляд, это два асноўных фактары, якія прычынілі. Я вось для спраўдзіў зараз гэту інфармацыю, паглядзеў, што такія сайты ёсць layoffs for your information. Вось паглядзеў, што 2022 год 160 тысяч, 2023 год 260 тысяч, 2024 год 70 тысяч. Ну, layoffs, то бок скарачэнняў. Так. Ну, паступова гэта ўсё адбываецца і вельмі істотна ўплывае на рынак пошука працы. Так, і за мінулый год 260, то, што ты, я так разумею, Філіп, бачыў, это за ўвесь год. Мы зараз толькі ў канцы першай чвэрці, пачатку другой чвэрці, і это ўжо 70 тысяч, ужо вялікая частка, таму ніхто не ведае, як канец года будзе выглядаць, але так, большасць тых layoffs працягваюцца. Раней таксама, у чым адрозненне было, раней скарачалі толькі маленькія стартапсы, якіх не было дастаткова грошай, каб выжыць, то іх трэба выразаць людзей, і на апошніх капейках можна, так сказаць, выжываць як кампаніі, то зараз тэндэнцыі таксама вялікія прыбытковыя кампаніі, Google, Amazon таксама скарачаюць, таму што хочуць павысіць попыт, да, калі іхнія прыбыткі вялікія, то, канешне ж, інвестары спадабаецца сток кампаній, акцыі кампаній, і яны будуць далей это рабіць. Раней таксама лічылася, што абразанне людзей, як было layoffs, скарачэнні, вельмі кепска адлюстроўваліся на іміджы кампаніі. Але як толькі вялікія кампаніі пачалі рабіць это, то усе, як качты, пачалі рабіць тое самае. Яны кажуць, ну, калі вялікія кампаніі Google і саромеюцца парабіць, то чаму мы не хочам такое ж самае рабіць? Таму усе скарачаюць. But $20 is $20. Імідж, які імідж, калі там грошы сапраўдныя. Ну, так. Так. Ягор, ты хочаш далей спытаць Зміцера далей пра гэту тэму, ці спытаць яшчэ больш пра бэкграунд? Мне проста цікава яшчэ Зміцера бэкграунд. Яшчэ трохі там распавесці. Ну, спытай, конечно. Добра. Зміцер, а распавядзі тады, то бок зараз ты вось працуеш у кампаніі, і чым менавіта ты займаешся? То бок наколькі я разумею, гэта такое кіраванне адміністрацыйнае аддзелам продажаў, так? Ці як гэта? Як гэта? Распавядзі трохі больш падрабязней. Пра тое, менавіта чым зараз займаешся. Як атрымалася, што ты вось у цябе ёсць праца, а ў амаль 500 000 супрацоўнікаў няма? Як так? Ну, мне здаецца, што я калі пачаў рабіць, як бы, адыходзіць ад фінансавай індустрыі, хацеў перайсці ў тэк, я шукаў такую нішу, дзе можна скарыстаць ўсё яшчэ свае analytical skills, financial modeling, але таксама быць аператарам, значыць, сачыць за тое, як можна вырасці кампанію найбольш прыбытковымі метадамі. Такая функція, як revenue operations, яна называецца па-ангельску, альбо sales operations, яны пачалі гэтыя функцыі амаль што ва ўсіх кампаніях з'яўляцца. І задача гэтых функцый дапамагаць тваім людзям прадаваць твой прадукт, таксама дапамагаць тваім існуючым кліентам купляць больш твайго прадукта, і таксама вызначаць, у якія раёны мы можам таксама пайсці прадаваць нашыя сервісы, альбо новыя геаграфічныя раёны, like Еўропа, Азія, то бишь рабіць шмат аналізу, глядзець, што там competition doing на тых рынках, якія узровень прыроста рынка, ці мае сэнс туды інвеставаць свае сілы.
А таксама моя функція фокусируется на тым, каб рабіць продажы больш эфектыўнымі ў плане таго, што ты даеш правільныя тэхналагічныя інструменты тваім прадаўцам. Зараз шмат розных tools, software available to make your sales лепш, правільна, хутчэй прадаваць і аналітыку збіраць і глядзець, окей, якая правільная кошт трэба паставіць на твой прадукт, да? Ці вялікія мы зніжкі даем. Это таксама выходзіць у функцыю мою. Таксама ў эту функцыю ўваходзіць такая сфера, як forecasting. Ты, карацей, глядзіш, як твоя кампанія будзе развівацца праз 12, 16, 24 месяцы, і ты плануеш, колькі табе людзей трэба наняць, у якіх сферах, колькі табе ім трэба плаціць. Моя функція таксама займаецца выстройваннем сферы аплатаў. Напрыклад, як мне трэба стварыць аплату альбо заробак маім sales people, каб яны былі задаволеныя, але адначасова, каб стварыць кампетэнцыю сярод людзей, якія прадаюць, каб яны прадавалі яшчэ больш, да? Вось это таксама ў структуру ўваходзіць. А что продае компания? Кампанія, большасць маіх кампаній, дзе працавала, яны прадаюць software для розных патрэбаў. Напрыклад, most recently Beyond мы прадавалі прадукты for short-term rentals. Калі ў цябе ёсць нейкая хата, ці вёска, ці некалькі кватэр, якія ты хочаш здаваць, як Airbnb, наша платформа, наш прадукт дапамагаў людзям, якія валодаюць этымі юнітамі, ставіць правільны кошт на твои юніты, у залежнасці ад розных фактараў. Там канцэрты адбываюцца ў тваім раёне ці не, ці сігналы влетку больш charge, чым там у жніўні ты будеш здымаць больш грошай з людзей, якія арендуюць твои пакоі, чым, напрыклад, у снежні. І таксама мы глядзім на тое, што your competition is doing, і як яны, якія кошты яны ставяць. Але я працаваў у розных кампаніях. Да, і в основном мы продаем software. Я амаль што не працаваў у кампаніях, якія прадаюць hardware, і зараз амаль што все венчурныя кампаніі, яны сфокусированы просто на продажу software, тому што у тебя высокая маржа і менш, як бы, праблем пры продажу, бо калі ты продаеш hardware, маржа меншая, вельмі шмат усілкаў трэба туды, інжынерных, купляць это hardware, таму в основном большасць кампаній і я фокус на продажах software. И у тебя роля такая атрымліваецца, ну, як ты не сам не продаешь сам, а ты як бы кіруеш больш аналітычна вось гэтым аддзелам продажаў, каб максімізаваць продажы, правильно? Так, з двух бакоў. Новы бізнес і потым для існуючых кліентаў ты як бы падтрымоўваеш сваіх супрацоўнікаў, якія працуюць з існуючымі кліентамі, над тым, каб кліенты ад цябе не ўцяклі, каб засталіся з тваімі сервісамі. І плюс ты заўсёды шукаеш, які прадаць ім больш. Напрыклад, калі ты купіў мне, умоўна кажучы, 2 крэсла, як я магу табе прадаць 10 крэслаў, ведаючы ўсю твою падаготную, якія твои там планы на будучыню з новым офісам, ці вось такім в асноўным гэта функція такая. І таксама мы працуем шмат з маркетынгавым аддзелам па развіцці і таксама аналітыкі, калі мы інвестуем нейкія грошы ад маркетинга, да, наша справа прааналізаваць, куды гэтыя грошы ідуць і ці ёсць у нас гэта нейкі прыбытак, канцэпт ROI, да, Return on Investment. І калі нейкі канал працуе лепш, там, не ведаю, партнёрства з кімсьці ці яшчэ там, тады мы раім інвеставаць больш грошай туды, каб працягваць развіваць гэты канал. Ну, круто. У тебя цікаво, што ведаеш, што нестандартная такая там софтвер-інжынер, там, распрацоўшчык, а у тебе вось менавіта ў продажах, у бізнес-частцы, гэта, мне здаецца, вельмі цікавая і даволі пакуль незвычайная праца для такіх
людзей, які працуюць у тэк-кампаніях з беларускага паходжання. Вось. Так, Ну, і што я лічу, што такія працы, так як я сяджу пасярэдзіне розных аддзелаў, маркетинга, продажы, аддзелы, які займаюцца існуючымі кліентамі, ты як бы працуеш з усімі гэтымі камандамі, і ты, як кажуць, як ты, як куклавод, лялечнікавод, ты як бы это ўсё дырыжыруеш, да, і ты потым всю свою аналітику, йов'ю, як все розвивається, йдеш і працюєш з CFO, CEO, і робиш рекомендації, якби ми рухаємося в правильному керунку, чи ні, і ця функція важна, тому що ти бачиш, як це все зверху відбувається, да, як це частки працюють разом, і ти якби незалежний такий назиральник, який віддає які якби поради CEO чи CFO, куди рухатися далі. Круто. Ігор, ну що далі? Питаємо з мітера. У тебя же там этот список есть, можно добавить. Я его не бачу. Добре. Ні, ну, коли так, то окей. Ну, цікаво про твій досвід. Тобто ми такий контекст якби намалювали, що попит агульний на працу у тэхналагічных кампаніях, ён неяк зніжаецца, ён падае. Як это, вельмі часта мы чуем пра ўсялякія скарачэнні. Там вось, напрыклад, літаральна некалькі дзён таму выйшла нейкі зноў справаздача па Польшы таксама, што IT-кампаніі скарачаюць. Там ўсё скарачэнне ў IT-кампаніях. Ну окей. А вось міцеру атрымліваецца як бы трымацца, мець працу, неяк вось так, як это, быць заўсёды, як это, вострабаваным, тым, хто патрабуецца тэхналагічнымі кампаніямі, асабліва амерыканскімі. То бок, ну, мне здаецца, гэта такая пэўная мара працаваць у амерыканскай кампаніі і быць незалежным там не ад мясцовых там нейкіх зменаў, а стабільна будаваць свой нейкі такі прафесійны экспертызу сваю як прафесіянал у IT-тэхналагічнай галіне. Вось, таму, ну, можа, у цябе ёсць нейкія такія парады ці твой досвед асабісты, як вось гэту працу іскаць, як спадабацца працадаўцу, як, ну, вось вот такія нейкія, ведаеш, больш практычныя такія парады, што бы ты рабіў. Ну, вось уявім, напрыклад, хто там нас слухае, можа, нейкі беларус, які, ну, разумееш, да, што ты там размаўляў бы вось там 25-35 гадоў, хто хоча, ці, ну, можа, не вайти, а той, хто ўжо вайти, і той, хто хоча вось працаваць на амерыканскую кампанію, на замежную кампанію, як это вось усё лепей рабіць, як зрабіць так, каб цябе захацелі наняць, асабліва ў такім зараз канкурэнтным і складаным рынку. Дзякуй за пытанне, Філіп. Мне здаецца, гэта так, зараз працу стаў шукаць складаней, таму што ў цябе большая канкурэнцыя, і супрацоўнікі кампаній раней, напрыклад, калі ім трэба было з 10 пунктаў, каб ты толькі 8 адпавядаў, да, ці 7, астатнія 3 пункты там нейкія патрабаванні, не цябе навучаць, ці яшчэ што, то зараз толькі шукаюць тых, у каго 10 з 10, да, таму яны не хочуць займацца ні трэніроўкай, нічога, яны хочуць сам ансамбль, хтосьці, хто гатовы працаваць, умоўна кажучы, з віламі з першага дня і быць, як бы, прыносіць прыбытак кампаній. Ну, мне здаецца, некалькі базовых такіх прынцыпаў. Вось зараз хто каго выбірае? Таму што до 21-го года атрымлівалася так, што як бы, ну, наколькі я ведаю па сваім, што выбіралі кампанію, дзе працаваць. То бок выбіраў супрацоўнік, а зараз выбірае кампанія, правильно? Так? Змянілася? Ну так, толькі з-за таго, што вельмі шмат
жадаючих, хто падае на працы, і яно не так это камулятыўны эфект, да? Того, кого скарацілі 8 месяцаў таму, ён яшчэ не знайшоў працу, але на працягу гэтых 8 месяцаў ужо новыя беспрацоўныя людзі дадаліся, і таму пул этих, як кажуць, наяўных кандыдатаў працягвае расці, да? І колькасць працаў змяншаецца. Па-другое, мне здаецца, людзі, якія зараз наймаюць, яны вельмі хочуць быць асцярожнымі, таму што яны адказваюць за кожны даляр, які яны, як кажуць, стэнд, ці распускаюць на нешта, яны потым павінны пацвердзіць, што да, гэта не дарма мы нанялі это супрацоўніка, яны там павысілі нам працаздольнасць на некалькі адсоткаў, так? Таму зараз больш таксама такое ціску таксама на кампаніі, якія наймаюць, і яны тады зараз шукаюць толькі таго, хто ідэальна падыходзіць, да? Ну, некалькі базовых такіх падыходаў, канешне, першае это рэзюмэ, да, зараз раней пошук працы быў іншы, ты хадзіў з папяровымі этымі рэзюмэ ці CV, як яно у нас называецца, і там раздаваў, да, в этом плане это было як бы цяжэй, фізічна раздрукаваў, там ходзіш там па офісах, стукаеш, гукаеш у дзверы. Зараз ўсё праз інтэрнэт, все падачы тых аплікацыяў стала прасцей, але з другого боку ця канкурэнцыя павялічылася, таму уже ніхто не ходзіць і не грукае ў дзверы банка, каб пачаць працаваць у банку, ўсё па электроннай пошце. Таму прасцей, але з другого боку чалавек так і прасцей, больш людзей будзе падавацца. Таксама concept of remote work, да? Працуй адкуль хочаш. Раней, напрыклад, калі ты у сіліконавай даліне сидзіш, тебе трэба было офіс, напрыклад, да, там 100 чалавек падаюць на працу, але зараз могуць падаваць на тую ж працу ўсе. То, конечно, это таксама павялічвае колькасць кандыдатаў, якія падаюцца, і павялічвае нагрузку на бухгалтэрыю ці як ён там, HR, якія сканіруюць твоё рэзюмэ, разбірацца з усім гэтым вялікім аб'ёмам жадаючых, да? Раней там, напрыклад, 40, ты праглядзеў усе, тут ці там 1 ці 2 супрацоўнікі, якія сидзяць у аддзелах кадраў, праглядзелі, то ўсё еще добра. Зараз, так як у цей людзей падае па 500, 600, 700 чалавек на одно месца, фізічна этим людзям, якія працуюць у аддзеле кадраў, немагчыма это ўсё разгледзець, таму яны выкарыстоўваюць ўсё такія таксама software tools, якія сканіруюць твоё рэзюмэ за там 10 секунд і робяць нейкі пэўны алгарытм, які падлічвае, якой у тебе скор. Калі ты там ніжэй за нейка скор, ты нават про то, што ты існуеш, ніхто ніколі і ведаць не будзе. Таму это як бы я падыходжу да чаго, што першы пункт рэзюмэ павінна быць напамажаная, да? Keywords, структура павінна быць файная, і асноўнае, конечно, паказаць працадаўцу, што там на папярэдніх працах, не што вы рабілі, а што вы як бы змаглі для кампаніі зрабіць, што так, што яны нейкі пазітыўны вынік атрымалі. Напрыклад, не просто казаць, я там перакладываў паперкі з аднаго ліста, з аднаго стола на іншы, так? Это ні пра што не сведчыць. Трэба больш, напрыклад, так як я сфармуляваў новую ідэю, перакладу папер з аднаго стола на другое, я павялічыў прадуктыўнасць свайго аддзела на 25%, у выніку мы змаглі зарабіць $500 000, умоўна кажучы так. Шмат трэба лічбаў, трэба паказваць, які быў вынік працы для кампаніі, што ты там правёў 5-10 гадоў, а не проста рабіць ліст таго, што ты рабіў штодзённа. Это другі пункт погляду, так? І это ўсё, вось гэта штукі, keywords, потым структура твайго рэзюмэ. Конечно, людзі глядзяць, у якіх кампаніях ты працаваў. Это ўсё, яно як вінегрэт у салаце, яно ўсё перемешваецца, і это software, якое глядзіць на твой рэзюмэ, оно падлічвае скор, і калі у тебя класны скор, то ты ідзеш on top of the list, і, напрыклад, з 500 чалавек, якія падаліся, гэта software адбірае 10-20, і тады ты ўжо
human, человек з аддзелу кадраў разведзець 420. Все астатнія 480, якія там сядзяць, на іх ніхто ніколі не будзе глядзець. Таму крок 1 — это мець добра адпаліраванае рэзюме, keywords, accomplishments, структура. Пажадана, конечно, одна сторонка. Вось. Гэта як бы, як кажуць тут у Штатах, to get your foot in the door. Слухай, может, ты нахлусить можно там? Ці что там? Просто уже такие наспевать песни? Нахлусіць і ты там асабліва не зможаш, таму што всю паднаготную з тебе выдзеруць, калі ты будзеш ужо праходзіць інтэрв'ю, правильно? Людзі, якія інтэрв'юруюць, яны ж ведаюць, што шмат хто можа прыдумаць і там напісаць байкі, казкі на себе рэзюме, але як далей працуе, вот тут крок нумар 2, это тебе тады запрашаюць з бухгалтэрыяй, з аддзелам кадраў, ты размаўляеш там, даеш агляд сваёй гісторыі, якія ты там унёс, зрабіў для папярэдніх кампаній і так далей. Але потым ужо другі, трэці як бы крок, ты размаўляеш з hiring manager, і потым ты размаўляеш з іншымі супрацоўнікамі кампаніі, і кожны супрацоўнік гэтых кампаній будуць запытваць нейкія канкрэтныя пытанні па нейкіх спецыфічных тэмах. Напрыклад, калі ты, напрыклад, для мяне, я інтэрв'юруюся шмат з CFO Finance, яны будуць запытваць канкрэтныя дэталі, якія датычацца фінансавай часткі. Калі ты працуеш інтэрв'юруешся з продажнымі, людзі, якія продажамі займаюцца, яны цябе будуць канкрэтна запытваць і будуць запытваць дэталі. Просто так сказаць, што я там працаваў і зарабіў $5 мільёнаў да кампаніі, яны тебе скажуць: окей, дай мне падрабязна, што і як ты рабіў. Таму нахлусіць вельмі цяжка. Калі ты, можа быць, калі ты класны баечнік, і твои байкі любяць слухаць все і вераць, тады так. Але это ўсё потым выплывае падчас размоў, і відавочна бачна, што людзі альбо на хаду прыдумваюць, альбо не ведаюць, што сказаць. І калі это альбо не ведаюць, што сказаць, альбо на хаду прыдумваюць, то ты ведаеш, што это ўсё байкі. Але каб добра, трэці ўзровень, да, мы размаўлялі пра рэзюме, так. Потым мы паразмаўлялі трошкі, як эта сістэма працуе, калі твоё рэзюме ідзе on top of the pile, on top of the pyramid. І вялікая частка, конечно, калі ты ўжо праходзіш адзін на адзін з людзьмі, то шмат павінна часу зводзіцца да, ты павінен практыкавацца кожны дзень, як ты адказваеш на пытанні, што, як, бо калі ты на хаду это ўсё прыдумваеш, то, конечно, вынік будзе не самы лепшы. Таму, калі ты глядзіш на сваё ўласнае рэзюме, ты павінен разумець кожны гэты bullet point, што ты там напісаў, ты павінен ведаць кожны гэты bullet point у падрабязнасцях і быць гатовым распавесці ў дэталях у вельмі структурыраванай форме. Бо калі ты будзеш скакаць з аднаго досвіда на іншы, ці это ўсё будзе плыць не як рэчка, або як, то людзі просто падумаюць і зразумеюць, што нешта тут прыдумваеш. Вось, таму пастаянна практыкавацца сам з сабой, ці насупраць люстэрка, ці там з жонкай, ці з мужам, дапамагаюць зразумець, як вот ты будзеш тады інтэрв'юруцца з чалавекам. Бо калі, зноў жа, это займае час і практыку, каб это ўсё прынесці ў добрае месца, бо калі ўсё на хаду ты это прыдумаеш і адказваеш, вынік будзе не самы лепшы. З майго досвіду. Я вот на конт того, что ты сказал, что про вот гэтыя паказчыкі, так, я бы сказал з пункту гледжання як кіраўніка кампаніі, чаму гэта важна, так? Таму што у складаныя часы для цябе важна выжыць, і выжыць, то бок ты клапоцішся пра выжыванне кампаніі, пра то бок адказнасць на сябе. І калі твой супрацоўнік бярэ на сябе адказнасць нейкую,
Праўда, так ён не проста, вось як ты кажаш, выконвае працу, ён перакладвае паперы, але ён разумее, чаго гэта ўсё. Ну, ён разумее, што Так. вось гэта перакладванне папер, яно пераўтвараецца ў рост выручкі, а праз гэта кампанія існуе. І калі Так. ён вось гэта разумее, ён бярэ на сябе адказнасць, тады ён афігенны сотруднік, ну, супрацоўнік. Так. Вот. Таму што калі ён проста безадказны, ён там вось паперакладаў свае паперкі і пайшоў домой, то выбачай, такіх зараз не трэба. Так, вось я хочу таксама на этом трохі прыпыніцца, што трохі змяніўся характарыстыка працы, да, асабліва ў тэхналогіі у гэтай сферы. Раней, мне здаецца, ты там падыход быў які? Напрыклад, ты працуеш на заводзе за станком, і цэлы дзень ты як бы бачыш гэты станок, ты ведаеш яго і ўсё, але ты нікуды не выходзіш. Ты стаеш на гэтым станку. Зараз чаканне таго, што калі ты не проста будзеш экспертам у сваёй сферы, але ты будзеш ведаць ўсё яшчэ, як працуе кампаніі, каб ты мог узяць дадатковыя абавязкі і каб сам мог расці, але з другого боку, каб яны хочуць, каб ты рабіў больш, чым проста, што напісана на паперы, што ты павінен рабіць. І таму, калі ты проста, як бы, робіш тое, што табе сказалі, вось табе 10 рэчаў, які ты павінен рабіць штодзённа, гэта мала. У цяперашнім свеце працы гэта мала. Ты павінен заўсёды рабіць больш, чым тое, што табе напісана. Таму што, мне здаецца, характар працы станка, ты там робіш адно і тое, пастаянна ўжо не патрэбен. Трэба ім пастаянна такія супрацоўнікі, якія думаюць, як мне палепшыць гэты станок, каб там праз 12 месяцаў ён на 25% ці 30% больш угнаення рабіў, да? І яны не хочуць наймаць спецыяльных людзей, якія пра гэта будуць думаць. Яны думаюць, што людзі, якія зараз працуюць за станком, могуць выкарыстаць свае магчымасці, свае ідэі, каб прапановваць нейкія ўласныя ідэі, як гэты станок, прадуктыўнасць яго палепшыць. А не наймаць нейкая external consultant, хто будзе толькі на этом сфокусированы. То бишь, як кажуть, takeaway here is like they expect more from you than just to do your job. They want you to do more. Люди не зразумеють. Ні, я кажу, яны чакаюць не просто, што ты будеш нейкую конкретную працу рабіць, як відаві. Да, чаканне того, што ты будеш яе рабіць, але чаканне таксама таго, што ты будеш паляпшаць іншыя сферы працы внутры кампаніі нейкім чынам. Ты даведаешся, ты можаш заўважыць, што нейкая дзюрка дзесьці ці нешта неправільна працуе, і ты прапануеш новы метад гэту дзюрку зафіксаваць. І вось такія супрацоўнікі ім патрэбны, якія не толькі проста працу робяць, што ім сказана, але думаюць заўсёды 6-12 месяцаў наперад, дзе, што, як можна палепшыць не толькі ў тваім уласным аддзеле, але ў іншых. Вось так, вот такі падыход. Я бы, ведаеш, што хацеў яшчэ дадаць, што тут, што можа падацца, што гэта нейкая негатыўная такая зусім, вось трэба больш працаваць, так? Што, як бы, як супрацоўнік, вось зараз час такі не лепшы. Але не зусім. Зараз час крызіса, ён такі складаны, так? Але гэта значыць, што зараз як бы дно такое. І калі вы з дна гэтага знойдзеце сабе працу зараз, вы будуеце адносіны з кіраўніцтвам, там, з уладальнікамі кампаніі, з нейкімі лицамі, якія рашэнні прымаюць у кампаніі, то гэта значыць, вы заложыце на будучае сабе. То бок, калі вы можаце працаваць у такіх, то вы можаце потым мець больш адказнасці і, конечно, больш там кампенсацыі рознага кшталту. Гэта не значыць, што калі вы зараз працуеце больш, гэта не значыць, што гэта не залічыцца. Гэта, просто на будучыні зараз больш перспектыў. Так, гэта добры падыход. Адзінае, што я хочу сказаць, што характар працы зноў жа памяняўся. Раней, калі нашы бацькі працавалі, ты прыходзіш у 8, у 5 ідзеш да хаты, і табе не трэба думаць, што там, як там на заводзе адбываецца. Зараз, я не ведаю, ці на жаль, ці не, жыццё і праца, яно ўсё змяшалася. То бишь, людзі пачынаюць працу ў 8, ідуць в качалку, працягваюць працаваць, потым кладуць дзяцей спаць у 6-7, працягваюць працаваць. То бишь, такі расклад не зусім структурированы, і таму як бы персанальнае жыццё разам змешваецца з працай. Таму я таксама заўважыў вось эту змену ў апошніх
я б сказаў, можа быць 4 гады, што з 8 до 5 ці з 9 до 6, ну так уже як бы ніхто не працуе, і я асабліва ў амерыканскіх кампаніях чаканне таго, што ты як бы, ну, доступны пастаянна, па ідэі. Я ведаю, што ў Еўропе нейкія з'явіліся новыя законы, якія не дазваляюць кампаніям пісаць супрацоўнікам там пасля 6 ці 7 і чакаць, што яны адкажуць на нейкі email. У Штатах гэта не так. Калі табе босс напісаў у суботу у дзень, а ты ўрэшце купаешься, карасёў ловіш, ну то ад цябе ўсё роўна чакаюць, што ты адкажаш на працягу там некалькі гадзін, да? Таму тут такая з'явілася сумесь працы і жыцця, і яно не раздзяляецца як адну такая ком. Я не ведаю, это пазітыўна ці негатыўна, кожны для сябе вырашае сам, але я такую тэндэнцыю заўважыў, што раней людзі маглі адключыцца пасля 6-5, да? А зараз, як бы, ну, это ўсё перамешана. З другого пункту погляду дае праца дыстанцыйная, дае магчымасць табе рабіць розныя іншыя рэчы. Напрыклад, зранку тебе пастаянна трэба было бегчы ў офіс, зараз ты можаш сваіх дзяцей завесці ў садок, пайсці папіць кавы, потым пачаць працаваць ці ў дзень, схадзіць у качалку. Ну, але потым это ўсё трэба дапрацоўваць, каб праекты не паставілі. Скажи, Зміцер, ось пасля пандэміі людзі як бы не вярнуліся ў офісы, атрымліваецца? Якая сітуацыя? Не, ну, это залежыць, конечно, ад раёна. Напрыклад, тут у Сіліконавай даліне ў Сан-Франциско так увогуле ў офіс можа быць 25-30% людзей ходзіць, а все астатнія працуюць дыстанцыйна. Можа, на нейкіх іншых працах фінансавы сектар, асабліва ў Нью-Йорку, то іх там пагналі назад у офіс. Але Сан-Франциско ён традыцыйна такі больш лагодны, таму тут цяжка людзей загнаць у офіс. І я б сказаў, можа быць 35-40% вярнуліся ў офіс. І тое, калі я кажу вярнуліся, это значыць не 5 разоў на тыдзень, а можа быць 2 ці 3 разы на тыдзень. Все астатнія працуюць дыстанцыйна. І як бы ўжо прывыклі да гэта, ну, жыцця, так бы мовіць. Уже тут нікога так 5 дзён загнаць у офіс уже практычна немагчыма, таму што людзі ўжо пабудавалі свае жыцці за апошнія 2-3 гады з садкамі, з іншымі рэчамі. Таму, ну так, але больш вялікія страхавыя кампаніі, фінансы, вот это ўсё тэлекамунікацыі, яны гоняць сваіх супрацоўнікаў назад. А тэхналогіі ў гэтым плане трошкі больш лагодныя, яны дазваляюць людзям працаваць дыстанцыйна. Скажи, колькі гадзінаў ты працуеш на тыдзень, ну і ці ўвогуле там у Сіліконаўцы ці ёсць, ну, потому што я ведаю, па сваіх замоўцах мне бывала, людзі пісалі з Нью-Йорку 6 гадзін раніцы па працы ўжо, ну, у свой час, і на выходных таксама. І ведаеш, у меня было такое ўяўленне Амерыка, што, ну, там шмат працэнтаў рэлігіёзных людзей, але у нядзелю таксама шмат хто чакае, што будзе адказ на пісьмо і праца нейкая будзе зроблена ў нядзелю. Так, Ну, так. нейкія У гэтым, конечно, розніца амерыканскай сістэмы і чаканняў ад амерыканскіх кампаній у адрозненні, напрыклад, еўрапейскіх, да, што тут ты павінен быць даступны неафіцыйна. Афіцыйны дзень там з пятніцы па суботу, это афіцыйна, да, але неафіцыйна, ну, чакаюцца, што ты будзеш працаваць по патрабаванню, умоўна кажучы. Ніхто, конечно, не чакае, што там ніхто цябе не можа прымусіць, але калі там свой босс табе напіша 5 разоў у суботу і ні разу ты не адказаў, ну то я не думаю, што это будзе пазітыўна адлюстроўвацца, калі будзе агляд твайго заробку, ці каго скарачаць, ці не. Афіцыйна, конечно, цябе ніхто не можа прымусіць працаваць суботу, нядзелю, але ну, як бы людзі адказваюць на імейлы, таму што яны ведаюць, што калі ты не адкажаш боссу, то добра, можаш один раз не адказаць, но калі ты пастаянна не адказваеш на выходных, ну то яны скажуць, там такі супрацоўнік не патрэбен. У гэтым адрозненні з еўрапейскім падыходзем, што там у Еўропе гэта ніхто не робіць. З панядзелка па пятніцу, в прынцыпе, ўсё. Ну, але я хочу тут сказаць, што ў Еўропе лепшыя сацыяльныя праграмы і лепшыя, конечно, абароны гэтых супрацоўнікаў таксама ад скарачэнняў. Тут у Штатах, як кажуць, па-ангельску называецца at will employment.
Это значит, ты подписываешь контракт, але тебя могут скоротить в любой день, и ты сам можешь свести. А в Европе, ці у нас у Беларусі, наколькі я разумею, калі чалавека трэба звольніць, то там трэба цэлая камісія, нейкія там прагулы павінны быць, яшчэ нейкія сур'ёзныя праблемы, супрацоўнік павінен рабіць. А тут табе ніхто нічого ніякіх прычын прадстаўляць не павінен. Да? Напрыклад, тебе нанялі сёння, там праз тыдзень яны паглядзелі, пачухались, подумалі, ой, блин, нешта мы зашмат супрацоўніку нанялі. І просто тебя звольняць, і все, і нічого не можешь легально зрабіць. У Европе за гэтым больш, конечно, больш строгий подход. Слухай, а наймаюць ну то бок ты кажаш, працуюць ремоут, напрыклад, і Сан-Франциско, а які вось адсотак працуе не са штатаў? Потому что мне здаецца, гэта для шмат якіх людзей таксама будзе цікава. Ну, напрыклад, я тут знаходжуся, напрыклад, у Польшы, ці магу я знайсці працу у кампаніі Сан-Франциско? Так, конечно, можешь знайсці працу ў Сан-Франциско, але, па-першае, я так разумею, фізічна это будзе па гадзінах, у тебе не будзе оверлап. Там, калі наш офіс адчынены з 9 до 3, то тебе будзе чаканне, што ты этой гадзіны будзеш працаваць, а не просто, што там ты паглядзеў у Вільні там ці ў Варшаве 5 вечара, а ў Сан-Франциско 10 раніцы ты можаш закрыць свой лаптоп. Нет, калі ты падпісваеш, што ты будзеш працаваць на 6 гадзіны, это значыць чаканне таго, што калі у 12 ночы, а тут 12 дня ты працуеш. Але, конечно, все это супрацоўнікі і все працадаўцы это разумеюць, яны ведаюць, што, можа чалавек так вытрымаць 2-3 месяцы, но наступных 3 гады ты не будзеш працаваць па начах, толькі дзеля таго, каб задаволіць боса па гадзінах. Таму там таксама фільтры стаяць, калі збіраюць резюме, ці пытанні ставяцца, адкуль ты працуеш, і калі там гадзіны не падыходзяць, то нават ці хтосьці номі. Але это адрозніваецца ад таго, што калі, напрыклад, амерыканская кампанія хоча адкрыць нейкі маленькі офіс у Варшаве, тады калі ласка. Але калі так проста сидзець там і працаваць Сан-Франциско гадзіны, то это так тэарэтычна можа працаваць, але у практыцы 2-3 месяцы так папрацуеш, і потым тебе жонка скажа, чаму ты з 12 ночи до 6 раніцы сидишь в компьютере кожны дзень. Таму, мне здаецца, это у рэальнасці малаверагодна, толькі калі яны адкрыюць офіс. Хаця ёсць людзі, мне здаецца, калі ты ўжо, можа быць, працуеш ты дзесьці ў Партугаліі, і ты бліжэй да East Coast, бліжэй да Нью-Йорка, то там па гадзінах розніца трошки меншая. 6 гадзін там ці калі, то там можа нешта яшчэ. І выпрацоўвацца. Калі заходзім з гарэжам і Еўропа, то там розніца 11 гадзін. Я іду спаць, толькі пачынаешся, мы не можам ніяк скантактавацца ў плане абмену ідэямі, ці праекты, ці сустрэчы, таму шмат якія кампаніі проста это адфільтроўваюць. Слухай, можа, варта таго? Я просто подумаў, што заробкі у Штатах вышэйшыя, правильно? То бок, просто які ўзровень заробка там, напрыклад, у тваім дэпартаменце? Ці не у тваім, умоўна, у падобнай кампаніі, там, што гэта? Людзі, якія там сейлс, ці не сейлс, там, нейкі маркетинг-менеджер, напрыклад, хто-нибудь, назови просто, каб людзі, ведаеш, параўналі там. Заробкі вышэйшыя, конечно, але таксама будуць глядзець, дзе ты сядзіш. Да? Калі ты сядзіш у Майамі, але, напрыклад, на ўсходнім узбярэжжы, то, конечно, тебе ніхто не будзе плаціцца грошай Сан-Франциско ў зоне. Да? Яны паглядзяць, дзе ты свае падаткі файлаеш, ці што там, і скажуць, мы ўрэжам твой заробак на 30%, тому што ў Майамі на 30-40% таннейшы, чым Сан-Франциско, напрыклад. Да? Тое ж самае і Еўропе. Яны паглядзяць, что там, яны, звычайно, тобі, конечно, ніхто не хоча так пераплачваць, сказаць, окей, ты сидишь у Варшаве, але я тебе буду платіць амерыканскія заробкі. Такое можа быць, але я б сказал, может, такое 20-30%. Мне цікаво разумець, Варшава... Я не ведаю, якія ў Варшаве там заробкі. Напрыклад, давай там просто, каб гэта разумець. Там, software engineer, колькі он у Варшаве будзе зарабляць? Я ж не ведаю, колькі ў Варшаве. 50 тысяч $50,000. Я ведаю, што тут Сан-Франциско, software engineer заробкі адрозніваюцца. Там
вопыту, то есть, ну, в среднем, я б сказал, они заробляют, може, это великая вариация будет. Я бы сказал, от 170 тысяч до полмиллиона залежит, а может и Мгм. больше. Да. Но я бы Мгм. сказал, что нормальный software инженер не заробляет меньше, чем 200 тысяч, худшее это все в Сан-Франциско. Але ты Мгм. податки платишь, 40% податок, то есть все, конечно, уровень життя, ну, оренда Мгм. життя, ці купляць квартиру. Тому просто так сказати, що я буду в Варшаві, і тобі хоче за все скажуть, окей, ми тобі заплатимо тоді варшавський. Я не поглядять, що там по Польщі середній уровень оплата. Мгм. І скажуть, окей, ми тобі додадим 10% зверху, ось тобі наша оплата. Може бути і варіанти, коли люди у Штатах уже, да, 10 годов, 5 годов, 3 года у компанії, вони вже как бы зарекомендували, вони переїжджають у Європу жити. Може бути такий варіант, що вони зможуть заховати той заробок американський, але звичайно, коли ти там переїжджаєш і офіційно, ти кажеш своєму працедавцю, не просто ховаєшся там 2 роки, і потім сюрприз, що ти живеш у Барселоні вже 3 роки. Ну, то коли ти це кажеш своєму бухгалтерію, то вони, відповідно, це все тобі скажуть, що вони скажуть, чи це реально з нами перевестися, да? По-другому вони скажуть, ну, ми тоді, подкорректируем заробок, який ми тобі платимо, тому що ти будеш жити у Барселоні, та ні, твоє все, чи в Варшаві, і тому твій заробок такий-то. Давай, може, тоді підсумуємо, як от пошук праці. Ти сказав, що, ну, я просто для себе, що добре CV, мені здається, можна так сказати, що поділяти відказність, так, з працедавцем, так, ну, сапраўды хацець дапамагчы йому, так, брацца за любую працу, так? Ну, ось можеш Ну сформулювати? так, я бы сказал, первое это CV, повинна, да, полированная быть. Другое, это повинна постоянно ты практикуешься там насупраць люстерка, где и уявляешь, як ты з працадаўцам размаўляешь, прыклады мець на ўсё, і падрабязаны прыклады. Не просто я там згенерировал 10 миллионов долларов, а тебе пытание задают, а як? С кем ты працаваў? Что конкретно ты рабіў? Распиши ў деталях. И мець, як бы, ну, это таксама з практыкі уже прыходзіць, мець магчымасць это ўсё преподнесці у структурыраваным відзе і ў кароткім відзе. Не ісці там у деталі, калі ты скажеш, такое як ты 10 мільёнаў зарабіў, і з 30 хвілінаў, що ти маєш на інтерв'ю, ти 25 хвилин молотиш про це питання, ну так само тебе ніхто не номить, тому що тобі скажуть, ну я буду з тобою сидіти на зустрічі, я тобі задам одно питання, ти мені будеш це дробязі давати 25 хвилин, і я все там пропущу. Третій, уметь лавировать, коли треба достатково дати фактів, але давати короткі, але вельми, ну, грунтовні відкази, чим просто лить воду 25 хвилин. И это все приходится так само с практикой, треба постоянно практиковаться, ведать, читать, что, як. Это другое, да, я б сказав. І третє, використовувати різні ресурси, куди, як можна подаватися на праці. Звісно, всі використовують зараз LinkedIn, да, використовують нові ресурси, як називається Built-in, або Otta, або Monster, это все old school, старая школа, да, вот это все разные. Идеально, конечно, когда ты ставишь себе это все, как бы, напоминальники. Когда, например, некая компания выставляет новую працу, пожадана, как ты был первый, один из первых, кто на е подастся, потому что и пожадана, конечно, это тому ты ставишь это нагадывальники для себя. Когда некая компания постая, бо коли ти не подасіся у перші 24 години, то твоє резюме знову десь буде лежать на дні, його ніхто не заважить. Тому треба одразу на це реагувати, подаватися як мага хутчэй. Тому що коли ти подасіся раз 2 дні, ну то вже шанси у тебе там 10 разів менше, чим коли ти подався у перших 2-3 години. Це друга, третя така порада. Да? Перше, знову ж, резюме повинно бути поліроване, з прикладами, добре структурироване, логічне і з твоїми, як кажуть, accomplishments, які ти там, що ти внес у компанію, як ти це зробив. Друга практика, да, в писанню. Є шмат ресурсів у інтернеті, які тобі кажуть, окей, такі питання, звичайно, задаються, і як на їх відказувати. Добре, початок
Я так думаю, это можна пачаць там, з гэтымі ресурсамі. Трэцяе, хуткасць падачы працы, да, як ты паставіў сабе ты reminders, і ты падаеш 24 гадзіны адразу, а не чакаеш 2 тыдні ці канец тыдня, ты ўсё збіраеш, і потым ідзеш і падаеш у канцы тыдня, ну, это ўжо будзе позна. Вось такія міні-парады, я думаю, І гэта нашим 2000 слухачам. пытанне. Колькасць. Вось каму працаваць у цябе, напрыклад, у дэпартаменце, ну, у цябе высокая пасада, напрыклад, на одну ці 2 пасады ніжэй. Сколькі мне трэба даслаць резюме? Ну, ведаеш, как это, дзе і пазбавіць людзей ад нейкай малюнка нейкага, ілюзій, што гэта хутка знойдзецца. Вось я б хацеў так. Не, на жаль, да, это иллюзия хутка. Я б сказал, хутка, самая хуткая, что, хоть я так разумею, based on my research, это может быть 2 месяца, это самая хуткая. Ну, колькі аплікацый, колькі трэба даслаць? Колькі валім, ну, залежыць ад таго, колькі там тых працаў кожны дзень з'яўляецца, да? Бывае такія сітуацыі, што тыдзень нічого не з'яўляецца, ці 5 праца, да? Твоя задача, мне здаецца, ці слухачэй павінна быць не падавацца на ўсё, што падыходзіць. Як толькі яно прыходзіць у твою эту паштовую скрыню, ты адразу падаешся. А не чакаць, ну, я падаў 30, значыць, больше падаваць не буду. І ты падаешся на ўсё, што лічыш падыходзіць да твайго экспертнага поля. Таму ў некаторых выпадках гэта можа быць 300, 400, 500 у тыдзень. А калі ты там у тебе нейкая спецыяльная ніша, я не ведаю, доктор, можа у тебе 30 у тыдзень. А калі ты software engineer, можа у тебе 1000 іх, я не ведаю. Залежыць ад сферы, да. Але мне здаецца, чым большая ніша, нейкая канкрэтная, адпаведна будзе, напрыклад, я не ведаю, нейкая унікальная сфера, дзе толькі ты спецыяліст. Конечно, працаў такіх будзе менш, але людзей, якія падаюцца, будзе менш. Напрыклад, 10 кампаній за ўвесь тыдзень паставяць патрабаванне, што ім патрэбен нейкі чалавек, які там, умоўна кажучы, умее даіць кароў рознымі машынамі, да? І ты толькі адзін, хто такое можа рабіць, то там толькі 10 прац, і ты яшчэ 2 чалавекі, якія падаюцца, і у цябе высокія шансы. У адрозненні, калі ты там нейкі спецыяліст, я не ведаю, працаў шмат, але таксама і такіх спецыялістаў, як ты, 1000. Таму плюсы і мінусы паўсюль, але падаваць трэба як можна хутчэй, 24 гадзіны, практыкавана то пастаянна, да? Вось такія у мяне, напрыклад, былі парады. Нешта яго нейчае пытанне ці не? Ну, я вось цікава узгадаў гісторыю, ты распавядаў пра гэтыя аўтаматычныя сістэмы, якія скануюць резюме. Я чытаў гісторыю, што ёсць хакеры такія, якія бяруць апісанне вакансіі, капіруюць і ўстаўляюць сваё резюме, толькі тэкст робяць з белага колеру. Такім чынам, калі сканер праходзіць, ён падзенне вялікае робіцца. Ну, зараз, на самой справе, не трэба быць нават хакерам. Зараз ёсць tools. Пазней я магу з нашымі слухачамі падзяліцца, якія дазваляюць табе это рабіць афіцыйна. Напрыклад, ты заходзіш на гэты tool, на это портал, і кажаш, вось такая праца. Ты ўстаўляеш туды лінк, і ты ўстаўляеш сваё резюме, і яно тебе паказвае, тут у цябе там мэч, тут не на мэч. То бишь это все, легально, это тулзы існуюць, якія дапамагаюць табе палепшыць твоё резюме ў адпаведнасці, на якую ты працу падаешся, яны табе пакажуць, у тебе, напрыклад, яны патрабуюць 10 рэчаў, у тебе там і 7, ты можаш дадаць эти 3 штукі, калі яны у тебе ёсць, каб было 10 мэч. Так што, зараз ёсць нават гэтыя софтвер праграмы, якія ты плаціш там $50 ў дзень, у месяц яны табе дазваляюць зрабіць параўнанні, яны таксама робяць табе рэкамендацыі, напрыклад, кажуць, гэта слово ты выкарыстаў у резюме 30 разоў. Табе трэба яго замяніць, яны даюць табе рэкамендацыі, якімі сінонімамі ты можаш замяніць. Альбо кажуць, у цябе тут 10 буллет-поінтаў, это вельмі доўга, рэкамендацыя зрабіць 5. Ці сказы доўгія. Таму, калі будзе цікава, я потым пазней магу з слухачамі падзяліцца ресурсам. Але я кажу, што это все легальна і людзі выкарыстоўваюць. Бо я кажу, тебе трэба быць заўсёды на чеку і ведаць, якія найноўшыя тэхналогіі могуць табе дазволіць to be on top of the pyramid. Вось, таму
добрий. Добре. Слухай, я б, напевно, таку яшчэ, можа, адну з апошніх такіх. Як ты лічыш, вось, ну, які ў нас, як у беларусаў, якія нашы такія, ведаеш, асаблівасці, ці нашы нейкія, ну, нейкія бакі, куды трэба вось вярнуць увагу? Якія нашы слабасці, якія нашы эмоцыі, вось як гэта, ну, як нам, карацей, лепей інтэгравацца, упадацца, каб, ну, лепей сябе прадаць? Так, мені здається, у Білорусі яны ўвогуле як нацыя мы вельмі башкавітыя, і мы так разумеем, як сістэма цалкам працуе, да? Гістарычная амерыканская адукацыя была заточаная на тое, каб ты быў нейкі спецыяліст у вузкім коле, а наша вышэйшая адукацыя і універсітэт, потым сярэдняя. Ты вельмі добра уяўляеш, як свет выглядае з геаграфічнага пункту погляду, там, як розныя дэпартаменты працуюць, калі мы кажам пра працу. Раней, конечно, я б сказал, 3-4 гады таму вот эта спецыялізацыя, она вельмі моцна цэнілась. Ну, яна, конечно, раней будзе цаніцца там у сферы медицины, там, доктары, адвокаты. Але мне здаецца, з ChatGPT, и это OpenAI, мне здаецца, зараз якраз таки вось это разуменне, як часткі працуюць разам, больш карысна, чым просто быць спецыялістам нейкай вузкай індустрыі, тому што ChatGPT зараз, калі ты пра нейкую індустрыю запытаеш, ён табе можа згенераваць 20 сторонок інфармацыі і это все прасуміраваць. Раней это не было, і таму табе трэба быў нейкі спецыяліст, які это все ведае. Зараз ChatGPT, які это все падсумуе. Але ChatGPT не зусім разумее, як это все працуе кавалкі разам, каб лепш працаваць. А нашым, мне здаецца, падыходам і светаўяўленнем, это халістычны падыход, ён будзе ў плюсе. І далей будуць перавага аддавацца такім досведам, як разуменне, як з людзьмі працаваць, як кіраваць людзьмі, як іншыя часткі дэпартаментаў працуюць разам. Таму што ChatGPT это не зможа не тое, што прааналізаваць, але не зможа зразумець, якія стасункі паміж людзьмі, якія там, як іх матываваць і так далей. В этом плане, конечно, мне здаецца, наша беларуская адукацыя, разуменне свету, геаграфія, гісторыя, это ўсё будзе вельмі карысна. З другого пункту погляду, менталітэт у нас, здаецца, і таму я даў такі прыклад станка, да, што раней робіш одну і тую ж працю з 9 до 6, ты все скончыў, і ты пайшоў спаць і забыўся пра эту працу. Зараз трохі зноў жа такое ідзе міксаванне працы і жыцця, таму нам трэба будзе трохі падстроіцца, як таксама думаць крытэрыямі не толькі канцэнтравацца канкрэтна сваім кавалку працы, але таксама, я там заўважыў нейкую дзюрку ў працэсе, я пайду і сам паспрабую высветліць яе, зафіксаваць. Мне здаецца, у нас у Беларусі увогуле на савецкай прасторы ніколі не падтрымоўвалася такая рэч, як нейкая свабода думства і нейкае развіццё ідэі, і яно заўсёды прасякалася начальнікамі, да? Сидзі і рабі сваю працу. Але тут у Штатах наадварот. Чым больш ты ідэі генеруеш, ты можаш нават быць не спецыялістам, але калі ты нешта заўважыў, нейкія функцыі могуць быць палепшаныя, табе ўсё дазваляецца. Вось табе рэсурсы, спрабуй зафіксаваць. Таму ты у нашу ментальнасць трохі адступіць і сказаць, калі я бачу, што нешта не працуе, нават калі это не датычыцца маёй нейкай канкрэтнай сферы, я паспрабую нейкі план зрабіць, прапанаваць гэты план і не баяцца выйсці і прапанаваць гэты план для кіраўніцтва. Так, мне здаецца, цішэй вады, ніжэй травы, не высоўвайся, будь як усе, наадварот, у амерыканскай сістэме не працуе. У нас за часы сталінізму і савецкага часу у нас наадварот. Вот табе праграма і працуй па этой праграме. А тут наадварот ментальнасць, так. Ініцыятыва. Таму такія две рэчы, мне здаецца, плюс і мінус. Наш час. Трэба закасаць як рукавы, взяць серп, молот і
і працаваць. Але мне здаецца, самы магчымасці вызапэўны з працы, якая можа быць зараз любого касету, калі і людзі з Беларусі могуць выязджаць і працаваць, в прынцыпе, шмат дзе в якіх краінах. Раней это было немагчыма. Добра. Ягор, ну што яшчэ маеш Вельмі пытанне? цікавая Да. размова атрымалася, выдатна, мне падаецца, будзе Дзякуй, цікава дзякуй. наша слухачам. Ну, я апошні... Міцер, ці могуць нашы слухачы табе CV свае Конечно, наслаць? могуць. Калі это Напрыклад, у CV LinkedIn не будуць там ці дзе? Ты 200 паглядзіш? 300 ў дзень, то не праблема, буду з задавальненнем рады паглядзець, пакінуць нейкія каментары і, можа быць, нават калі будзе час паспрактыкаваць некаторыя рэчы разам.